Доброго ранку. Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Сёння, як і заўсёды, мы падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Радуйцеся, што я у вас ёсць! Мы і так вельмі рады, Кася. Гучыць, быццам ты для нас штосьці прыгатавала. Усё так! І што гэта можна даведацца? Можа, штосьці салодкае? Якія-небудзь цукерачкі, напэўна. Нешта мне не верыцца, што Кася данесла б да нас штосьці салодкае. А вось і данесла! І што гэта? Цукерачкі? А вось і не! Гэта пернікі! Нічога сабе! Пернікі, сябры, на самой справе вельмі старажытная саладосць. Але раней меня проста частаваліся, а карысталіся як лекамі. Строга па рэцэпце? Так, елі іх, калі доктар прапіша. Пернікі лечаць? Неверагодна. Такое было раней. У пернікі дабаўлялі мёд і розныя карысныя травы. І частавалі імі, каб сагрэцца ў холад і не захварэць. Даволі смачныя лекі раней былі. А я ведаю, што існуе вельмі многа відаў пернікаў. А якія самыя распаўсюджаныя? Можа, ты ведаеш, Лесік? Вядома, ведаю. Лесік у нас вучоны. Ён усё ведае. О, не сумняюся ў гэтым. Раскажы падрабязней, якія. Самыя распаўсюджаныя пернікі выпякаюцца ў расійскім горадзе Туле. Яны вельмі прыгожыя, з малюначкамі і надпісамі. Мне здаецца, што яны вельмі смачныя. Вельмі, бо ўнутры знаходзіцца варэнне. Мне ажно захацелася такі пернік пасмакаваць. Абавязкова пасмакуеш. Але пернікі вядомыя не толькі сваім смакам, але і прыгожым знешнім выглядам. Што гэта значыць? Пернікі? Гэта цэлае мастацтва? Так, Кася. Раней пернікі былі не проста прысмакам, а і мастацтвам. Пекары выкарыстоўвалі спецыяльныя драўляныя дошчачкі з выразанымі ўзорамі. Пернікі-дошкі. І навошта ім былі гэтыя дошчачкі? Цеста ўціскалі ў такую дошчачку, а потым выпякалі. І атрымліваўся пернік з прыгожым малюнкам. Птушачка, рыбка, кветачка ці нават цэлая карціна. Нічога сабе! А зараз такога не ствараюць? Зараз пекары умеюць рабіць яшчэ прыгажэй і смачней. Я гатовая даведацца пра самы смачны пернік у свеце. Зараз часцей за ўсё выпякаюць імбірныя пернікі рознай формы, а пасля ўпрыгожваюць іх глазурай. І прыгожа, і смачна. А яшчэ з пернікаў робяць навагоднія цацкі. І на ёлачку вешаюць? Так, ім надаюць форму ялінак, зорачак, званочкаў, сняжынак, снегавікоў. А ўверсе робяць дзірачку, прасоўваюць стужачку ці нітачку і вешаюць на сапраўдную ёлку. Так і хочацца, каб хутчэй надышоў Новы год. Кася, да Новага году яшчэ далёка. Але ў мяне ёсць адна забаўка. З яе дапамогай час пройдзе хутчэй. Якая? Пачастуемся пернікамі, што прынесла Кася? Не, але гэта таксама абавязкова зробім. А што тады? Будзем глядзець цікавы мульцік. Глядзім. Кася, мне здаецца, што ты вельмі хацела даведацца штосьці цікавае. Так і зараз хачу. І нашы гледачы таксама. Тады давай разам падзелімся з імі незвычайнымі фактамі пра птушак ці жывёл. А ты ўжо вырашыла пра каго? Вырашыла. Сябры, а вы уладкоўвайцеся зручней, бо зараз вас чакае шмат цікавага. Лесік, а ты баішся ваўкоў? Баюся, а што? Дзесьці побач воўк? Ды не, я проста заўважыла, што іх усе баяцца. І гэта правільна. Воўк драпежнік, ён палюе на розных жывёл. Гэта я ведаю, але я ўвогуле не магу зразумець. Ваўкоў усе баяцца, але ў іх такія прыгожыя ваўчаняты. Цікавую тэму ты закранула, Кася. Вось я шмат чаго ведаю пра ваўчанят. Напрыклад, што?
Па-першае тое, што ваўчаняты нараджаюцца сляпымі і глухімі, як і многія жывёлы. І ў першыя тыдні жыцця яны цалкам залежаць ад маці. Але тут жа хочацца і адзначыць, што ваўчаняты хутка растуць. Ужо праз некалькі тыдняў яны пачынаюць даследаваць наваколле, а да 6 месяцаў дасягаюць амаль дарослага памеру. А таксама, Кася, за ваўчанятамі даглядае ўся зграя. Старэйшыя браты і сёстры дапамагаюць карміць, ахоўваць і вучыць малых. Але ўсё-такі ваўчаняты, гэта хоць і ваўкі, але маленькія. Менавіта таму ім вельмі падабаецца гуляць. Але не ў простыя гульні, а ў сапраўднае паляванне. Гэтыя маленькія жывёлы і ўвогуле любяць бегаць, скакаць, куляцца, вывучаць розныя прадметы, што знаходзяцца вакол. А яшчэ, Лесік, я ведаю, што ваўчаняты вельмі дапытлівыя. Так, Кася, гэта характэрна для многіх малых. Ведаю, але вельмі цікава назіраць за тым, як ваўчаняты даследуюць наваколле. Але адзначым, што гэта не толькі гульня. Такім чынам ваўчаняты вучацца і развіваюцца. Лесік, ведаеш, што ваўчаняты таксама вельмі хутка бегаюць? Так, такім чынам яны трэніруюць цягавітасць. Яны таксама часта бегаюць на няроўнай мясцовасці, што развівае іх пачуццё раўнавагі і спрыт. А яшчэ, Кася, я ведаю, што ваўкі не толькі вельмі хутка бегаюць, а і вельмі далёка. Яны могуць праходзіць нават у маленькім узросце вялікія адлегласці. Ці ведаеш, навошта гэта? Ведаю. Такім чынам ваўчаняты вучацца арыентавацца ў прасторы, а яшчэ яны добра скачуць. Так, ваўчаняты нават умеюць скакаць адзін на аднаго. Яны вучацца такім чынам пераадольваць выпрабаванні падчас палявання. Лесік, ваўчаняты сапраўдныя малайчыны. Але ведаеш што? Што? Нешта яны заўсёды вучацца ды вучацца, вучацца ды вучацца, а адпачываць калі? Калі ваўчаняты будуць адпачываць, я дакладна не ведаю. Але пра нас сказаць магу. А мы калі? Мы зараз адпачнём, калі будзем глядзець мульцік. А навошта чакаць? Давайце глядзець. Ой, штосьці стукае. Здаецца, навальніца пачалася. Не хвалюйцеся, сябры, гэта я тупаю. Ой, а навошта Дарына? Я хачу, каб падлога спявала, як пясок. А хіба пясок спявае? Яшчэ як, я бачыла відэаролік, дзе ён спявае. Давайце разам паглядзім. Тады увага на экран, сябры. Нічога сабе! Гэта атрымліваецца, што пясок – музычны інструмент? Я не разумею, таму імкнуся паўтарыць. Але нешта падлога не спявае. Расчарую цябе, Дарынка, але падлога спяваць і не будзе. А чаму тады пясок спявае? Пясок, які спявае, унікальная прыродная з'ява. А як ён спявае? Нешта не разумею. Раскажы, Лесік. Пясчынкі ў такім пяску асаблівыя. Яны вельмі гладкія, круглыя і амаль аднолькавыя, як малюсенькія шарыкі. Дзякуючы гэтаму яны і спяваюць? Правільна. Калі мы ідзём, то пясчынкі труцца адна аб адну, а мноства пясчынак пачынаюць гучаць як адзін вялікі музычны інструмент. Значыць, любы пясок будзе спяваць? Зусім не. Не. Часцей за ўсё спявае пясок у гарачых краінах. І яшчэ такім спевам вельмі спрыяюць сухое надвор'е і ветрык. Гэта значыць, што наша падлога спяваць не будзе? Расчарую цябе, Дарынка, але не. Не сумуй, Дарына. Дзякуючы табе і Лесіку мы даведаліся пра такую цікавую прыродную з'яву. А я магу падняць табе настрой, Дарына. І як? Прапаную паглядзець цікавы мульцік. Гэта я люблю. Давайце глядзець. Цікавы быў мульцік. А ваш дзень, сябры, няхай таксама пройдзе вельмі цікава. Надышоў час развітвацца, але мы не сумуем. Бо хутка сустрэнемся зранку у нашым добраранку. А каб вы не сумавалі, то мы падрыхтавалі падарунак. Яшчэ адзін мульцік.
Давайте разом яго паглядзім! Глядзім.